здаецца, без памылак. Ой, справіўся. Прывітанне, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. Прывітанне! Як добра, што вы зараз прыйшлі. А табе, напэўна, дапамога патрэбна? Яшчэ як? Я тут запрашэнне ў госці для сябра напісаў, і мне трэба яго хутчэй адправіць. А чаму ж ты так спяшаешся? Ну, хачу, каб сябар маё запрашэнне атрымаў і падарункі для мяне паспеў падрыхтаваць. Ой, які ты хітренькі, Топа. Ты хочаш, каб я замест сябе да паштовай скрыні бег? Ну, я і сам магу, але я да паштовай скрыні пакуль што не дацягваюсь. Уважаны Дабрадзей. Так. А чароўны куфар ваш нам не дапаможа? Паспрабую дамовіцца. Куфар чароўны, выручыш Топу? Ну, што ён адказвае? Ён згодны? Згодны. Хутчэй сваё запрашэнне ў канверт складай і куфру чароўнаму перадавай. А без канверта нельга абысціся. Яго падпісваць толькі час марнаваць. Канверт, Топа, гэта як адзенне для лістоў. Без яго ніяк. Для таго, каб ліст дайшоў да адрасата, трэба яго змясціць у канверт, напісаць адрас і адправіць яго па пошце. Дзядуля Дабрадзей, бярыце аловак і хутчэй запісвайце. Дыктуй адрас свайго сябра. Пішыце. Паўночны полюс. Паўночны полюс. Беламу мішку. Паўночны полюс беламу мішку. Гатова? Гатова. Так. Оп. Куфэрак чароўны. Зрабі нам ласку, аднясі у казку. Дзядуля Дабрадзей, Так. што вы сказалі? Якую казку? Ну. Нам трэба ліст хутка перанесці. А ёячкі, што я нарабіў? Прабач, куфэрак чароўны, не перанось у казку нас, аднясі ліст да сябра. Ой, напэўна, наш ліст ужо даляцеў да белага мішку. Дзядуля Дабрадзей, а гэта што? Ой, здаецца, куфар паспеў і твой ліст перадаць, і ў часе павандраваць. Я нічога не разумею. Растлумачце, калі ласка. Твой ліст сябар атрымаў і адказ даслаў. Кавалак гліны? Так выглядалі лісты ў старажытныя часы. Спачатку пісалі вось на такім кавалку гліны пасланне, потым высушвалі яго, затым наносілі яшчэ адзін слой гліны і пісалі на ім адрас. Атрымліваецца, што гэта быў канверт з глінай? Менавіта так. А каб ліст прачытаць, трэба было асцярожна разбіць канверт. Ну і што там? Што там, дзядуля Дабрадзей, што там напісана? Так, разабраць складана, але можна. Мне здаецца, твой сябар напісаў: «Дзякуй, што запрасіў, хутка буду, сустракай». Як здорава! Дзядулечка, Ага. а давайте яшчэ адправім ліст у мінулае. Так а чаму не? Так, вот гэты, ага. От так, куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, аднясі наш ліст у часе. Ой, цікава, які час наш ліст адправіўся. О, якое ж гэта падарожжа ў часе. Мы атрымалі звычайны канверт. Правильно, калі з'явілася папера, на ёй пачалі пісаць лісты. І скручвалі іх, і складалі. Ды і прачытаць такі ліст маглі ўсе. Сакрэтнае пасланне перадаць нельга было. І толькі прыкладна 200 гадоў таму англічане прыдумалі спецыяльную абгортку для лістоў. Гэта і быў першы папяровы канверт? Менавіта так. А калі паставіць на канверт пячатку, ні адзін сакрэт з яго не выляціць. Як добра, што зараз якіх толькі канвертаў няма.
і вялікіх, і маленькіх, і рознакаляровых. І вы адчуеце розніцу, калі сябру адправіце электронны ліст і калі ён атрымае прыгожы канверт. Так что часцей отправляйте сябрам вось такие послания. Дзякуй, куфар чароўны, што мы з табой павандравалі ў часе. Да гісторыі конверта поцікавіліся. Ага. Ну а зараз можна і ў казку отправиться. Так, куфар чароўны, зрабі нам ласку, аднясі ў казку. А цяпер час класціся спаць і сны цікавыя глядзець. А можна ў сённяшнім сне я буду падарожнічаць у часе. Ну а чаму ж не, топа. Вочки закрываются, сны казки начинаются. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай.